маленечкі Волі, Сашы, Машы, Василькі, дзеткі ўсе і іх бацькі. Я, Дзядуля Мароз, віншую вас са святам, з Новым годам. І зараз вы пазнаёміцеся. Пазнаёміцеся. Ты что там, заснул? Ты не... Я зачапился, почакайте. Ну где ж можно знайсці ў пакоі цвік? Ой, усё, отчапился. Ой, Новый год, я цудоўнейшых на свете. Новый год, так чакаюць мяне дзеці. Вы, вядома, здагадаліся, хто до нас прыйшоў. Правильно, Новый год. А ты чаму пустышку на сябе начапіў? А я ж толькі што нарадзіўся. Всё роўна, гэта неправильно. А ты так само, Дзядуля Мароз, неправильно. Чаму? А тому что, кроме бороды, у тебя ничего морозовского нема. Вось, где твой посох? Где? У Дзядули Мороза посох повинен быть, а так ты нейких дом. О, а где ж яго взять, гэты посох? Не ведаю. Придумал! Палочка чароўная, чым табе не посох? Зараз. А я ж яна не твоя, это ж Федькина рэч. Як заўсёды, не паслухаў. Я сапраўдны Дед Мороз с посохом чароўным. Ну что скажешь, я зараз больше на Дядулю Мороза подобна? Нешта ўсё роўна не тое. Ну як не тое? Борода ёсць, посох таксама, ну что не так? Так, во, голос! У тебя голос не морозовский. Паспрабуй яшчэ раз. Хто до посоха майго докранецца, той ніколі не прачнецца. Ой, нешта со мной не тое адбываецца. Я поворушыцца не могу. І у мяне лапы і голова не поворачиваются. Прывітанне, мае сябры, і з Новым годам вас! Ой, спадзяюся, настрой у вас святочны. А я бачу ў калыханку Дзядуля Мароз і Новы год завіталі. Прывітанне, даражэнькія! Чаго вы не адказваеце? Вырашылі са мной пажартаваць. Ну ўсё, не стойце, як помнікі. Пажартавалі і хопіць. І што такое? Чаму тут моя чароўная палачка? Хто до посоха майго докранецца, той ніколі не прачнецца. Посоха? Нешта незвычайнае са мной адбываецца. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, усім салют і з Новым годом! Ого! А что вы тут стоите, як окаменелые, и со мной не вітаетеся? Эй, у чаго? Нешта тут у нас адбываецца. Зачароваліся вы, ці што? О, палочка. Хто до посоха майго докранецца, той ніколі не прачнецца. Так вось у чым справа. Палачка чамусьці ў посах ператварылася і маіх сяброў зачаравала. Ой, трэба нешта рабіць. Так думай, Цёма, думай. О, придумаў. Неабходна, каб палачка сама расчаравалася, а потым усіх расчаравала. Так, паспрабую. Палачка чароўнае жаданне адмяні, чарадзействы сябе і сяброў знімі. Ой, ура! Атрымалася!
Што атрымалася? Ага, ты что, нешта незвычайнае зрабіў? Ну, да я чё? Што, нічога не памятаеце? А што мы павінны памятаць? Я памятаю, што топаў дзядуля Мароза, апрануўся, а я ў Новы год, каб цікавей гледачам было. А я памятаю, што калі ў пакой з'явілася, убачыла вас нерухомымі. А потым... А потым і вы самі, феечка, зачараваліся, калі да палачкі дакрануліся. Ой, Дарэчы, а што тут робіць моя чароўная палачка? Я што, яе ўчора забыла? Ды не, гэта я вашу палачку замест посаха прыстасаваў. Эх, топа, без дазволу. Прабачце. просто мы хацелі, каб дзядуля Мароз як сапраўдны быў, з барадой і з посахам. Феечка, а чаму палачка раптам стала дзейнічаць як посах дзядулі Мароза? Усё проста. Сёння ж першы дзень Новага года, а ў такі дзень усе жаданні здзяйсняюцца. Мы хацелі посах атрымаць, вось і атрымалі. Але добра, што Тёма у вас ёсць. Я віўся і ўсіх расчараваў. Дзякуй табе, наш выратавальнік. Ой, каб не ты, было б у нас як у казцы про зачараваную прынцэсу. А я рады, што дапамог. А за гэта мне падарунак будзе? А што ты хочаш? Ну, які-небудзь цікавы мультфільм можна? Вядома, можна. Глядзім. Ура! Федька, а можна вас попросить снягуркой побыть? Ага, бо ў нашай кампаніі якраз снягуркі і не хапала. Ну, добра, я паспрабую. Все, развітваемся у новых образах. 3, 4. Паважаныя сябры калыханкі, мы ўсіх яшчэ раз віншуем з Новым годам! Няхай ён будзе вясёлым. А яшчэ цікавым. А яшчэ сяброўскім, бо я люблю, калі шмат сяброў. Хру-хру! Тёма, ты? А уявіце, што у вашай кампаніі маленькая сімпатичная парася. Сімвал гэтага года. Здорово придумал, молодчина. Ну а зараз спаць Ай, добрай усім ночы. і самых казачных сноў.